Сёння тэарэтычныя канспекты з універсітэта ім замяняе персанальны вопыт, які на імгненна аналізуюць, каб пастаянна самаўдасканальвацца. Канкурсанты 21 малады настаўнік з кожнага кутка вобласці. Спаборніцтвы праходзілі ў 3 этапы. Мы называем наш конкурс педагагічным трохбор'ем. Спачатку усе канкурсанты прайшлі тэсціраванне. Па-свойму складанае. Усе вытрымалі гэтае выпрабаванне. Затым спаборнічалі ў тым, хто лепш падасць журы свой маналог на тэму «Мае настаўніцкія поспехі і дасягненні». І затым было галоўнае выпрабаванне конкурсны урок у незнаёмым класе. Пераможцамі сталі адразу 2 настаўніка. Евгения Локу, настаўніца замежных моў сярэдняй школы номер 3 Пинска. Учитель должен быть строгим, справедливым, понимающим, в какой-то степени продвинутым, однако знающим свой предмет и старающимся не только лоббировать интересы преподаваемого предмета, но старающийся воспитать ученика как личность 21 века, как личность, которая будет жить в современном обществе. Вольга Дзейнека, выкладчык беларускай мовы і літаратуры сярэдняй школы номер 13 Брэста. Дзяўчына працягнула справу сваіх бабулі і дзядулі, якія таксама былі настаўнікамі. Очень ответственно я подошла к подготовке к этому конкурсу и хотела показать себя не просто как учитель белорусского языка и литературы, хотелось на уроке вот какую-то использовать фишку, что ли. Ну и тогда в голову пришло свой урок связать с тысячелетием города Бреста, поэтому урок получился тематический. Конкурс «Малады настаўнік года» не мае рэспубліканскага працягу, але ў будучыні ва ўдзельнікаў ёсць рэальны шанец пазмагацца за званне лепшага настаўніка Беларусі.